У Беларусі адключылі святло і цяпло, і гэта ў -25. Можаце сабе ўявіць такую сітуацыю, а яна можа здарыцца ў любы момант. Гэта рэалістычны сцэнарый, які ў энергетыцы называюць каскадным адключэннем, калі адзін элемент сістэмы ламаецца і праблема разыходзіцца па ўсёй сетцы. Беларусь уразлівая ў гэтым сэнсе. Найперш, залежнасць ад імпартнага паліва. Асноўная частка газу і нафты прыходзіць ад аднаго ключавога напрамку. І калі ўзнікае збой у пастаўках або рэзкі рост цэн, гэта адразу б'е па электрастанцыях, кацельнях і ў выніку па нашых батарэях і разетках. Другая рызыка – аварыі і надвор'е. Моцная бура, пашкоджаныя лініі, і без электрычнасці можа застацца цэлы раён. Трэцяе – дарагое цяпло. Цяпер значную частку рэальнага кошту ацяплення пакрывае дзяржава, і калі падтрымка скарачаецца, плацяжы могуць вырасці вельмі рэзка. Што з гэтым рабіць? Няма чароўнага рашэння. Але ёсць рэчы, якія працуюць. Цяплоўзберажэнне і ўцяпленне дамоў, пераход часткі кацельняў на мясцовыя віды паліва, рэзервы паліва і запчастак, планы хуткага рэагавання і абарона крытычнай інфраструктуры, бальніц, вадаснабжэння і сувязі. Падрабязны агляд чытайце на нашым партале belarusgreen.vision.